9 месяцаў ніяк ва ўкраіне. Ад самага пачатку, безумоўна, гістарычных падзей у Беларусі самазваныя лідары бясконца паўтаралі, што ў нас не майдан. Мы за мірны пратэст у межах закона, мы не хацім, як ва ўкраіне. І здзекаваліся з тых, хто, жадаючы пераменаў, казаў: так не бывае. Немагчыма выйсці з жаданнем перамагчы дыктатуру, не запэцкаўшы ногі, дарыць кветкі забойцам і перамагчы. Мы не украінцы, не займаемся шапказакідальніцтвам, рэагаваў у прыватнасці дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка. Іх секта крычала, што крытыкі – гэта ныцікі, правакатары, лукашысты, агенты ФСБ, а яны неверагодныя і зараз вынайдуць ровар. Ну, цудоўна. Прайшлі 9 месяцаў. Ёсць што і з чым параўноўваць. Далей толькі факты. За 9 месяцаў пасля пачатку рэвалюцыі ва ўкраіне адбылося наступнае. Першае. Збег былы прэзідэнт. Дзеля гэтага спатрэбілася цэлая спецаперацыя суседняй краіны. У сваёй гістэрыцы, спрабуючы павярнуць как пры дзедушкі, агрэсар зрываецца з катушак і часова акупуе Крым і частку Донбаса. Пры гэтым, вядома ж, карыстаецца вынікамі сваёй шматгадовай агентурнай працы ва ўсіх украінскіх органах. Б'е па краіне, якая толькі-толькі ўвайшла ў пострэвалюцыйны хаос. Але ўжо публічна заяўленай Наворосіяй з 8-9 абласцямі не атрымалася. Украінскія грамадзяне не дазволілі. Другое. Прайшлі парламенцкія і прэзідэнцкія выбары. Іх вынікі прызнаныя ўсім светам, у тым ліку краіны-агрэсарам. Трэцяе. Падпісаная асацыяцыя з еўразвязам. Актывізаваліся супрацоўніцтва з НАТО. Чацвёртае. У барацьбе з вайсковай агрэсіяй Расіі пачало будавацца новае войска. Пятае. Адбываецца паступовая зачыстка ад варожых рупараў уласнай інфапрасторы. Шостае. Нацыянальная захоплівае ўсё большыя пазіцыі. Сёмае. Карэнным чынам мяняецца грамадства. Улады пачынаюць баяцца настрояў у ім і не могуць больш дазволіць сабе зусім пляваць на народ. Раз і назаўжды акрэсліваецца разуменне, дзе вораг. Восьмае. Расійскія амбасады закрываюцца калючкай і жалезнымі шчытамі. Краіна-агрэсар атрымлівае адчувальныя санкцыі, якія працягваюцца і ўзмацняюцца кожны год. Праз 9 месяцаў пасля пачатку рэвалюцыі ў Беларусі мы маем: першае. Лідары неверагодных, седзячы ў Літве, сварацца паміж сабою. Другое. Беспаспяхова заклікаюць выходзіць людзей на акцыі. Трэцяе. Наймаюць ботафермы дзеля дыскрэдытацыі тых, хто ім не падабаецца. Чацвёртае. Пішуць лісты, куды толькі магчыма напісаць. Асабліва несправможныя, нават туды, адкуль цалкам прадказальна атрымаюць адлуп. Пятае. Крыўдзяцца разам са сваімі сектантамі на ўвесь белы свет увогуле і на ўкраіну ў прыватнасці. Шостае. Галасуюць за цуды на платформе «Голас» і тлумачаць, чаму цуды пераносяцца. Ну, не хацелі як ва ўкраіне, хто ж вам лекар? Заставайцеся ў сваёй неверагоднай. Слова падбярыце самі.